І я купіў тэрмас 10-літровы і пайшоў з гэтым тэрмасам тут у Варшаве на патэльню. І напісаў на кардоне, напісаў бесплатно. Конечно, калі напісана бесплатно, то ніхто не падыходзіць, таму што людзі думаюць, ну што гэта за такое, ніхто бесплатно нам нічога не дае. Таму маімі першымі кліентамі сталі тыя, хто, у прынцыпе, заплаціць і не мог. Сталі бездомныя. Так. І бездомныя падышлі адзін, налівай, што там у цябе. Я кажу, ну вось такі напой, тут кава, хэрбата, і не кава, і не хэрбата. Ну давай, налівай. Так ты іх падлячыў, атрымліваецца яшчэ. Ну так, і яны такія пачалі запрашаць сваіх сяброў. Памятаю, першы тэрмас, гэта 10-літровы, у мяне сышоў дзесьці за 4 гадзіны. І яны мне ўжо падказалі, што ў Варшаве адбываюцца некаторыя мерапрыемствы ў пэўныя дні, калі ты можаш прыйсці, і бездомных адразу ў адным месцы шмат, і можна адразу і хуценька і мне ўсё раздаць, і ім таксама дапамагчы як мага большай колькасцю людзей. Так я даведаўся пра акцыі ў сераду, што сераду ў Варшаве на патэльня 18-й вулічны касцёл праводзіць сваю акцыю, раздае бесплатную ежу для бездомных, і таксама пропаведь адбываецца. І я вось стаў збоку чаргі, людзі стаяць са сваімі талерачкамі, а я стаю збоку і просто кажу, вот пакуль стаіце ў чарзе, можете падысці да мяне, папіць гарбаты.